Доброго ранку! Усім привітання! Салют! Hello! Не, так не пойдзе. Калі дзяўчынкі зараз не з'явяцца, я не ведаю, якімі словамі яшчэ з вами павітацца. Бонжур, ніхао, гутен морген. І дзе яны падзеліся? Мы ж дамаўляліся, што з самай раніцы сустрэнемся і пачнём вельмі весела вітацца з гледачамі. А што атрымліваецца? Я вітаюся, а Вара і Кася дзесьці ходзяць. Привітанне! Самай цёплай раніцы. Привітанне, дзяўчынкі, а што гэта з вами? Як што? Мы ж дамовіліся павітацца якім-небудзь незвычайным спосабам. І гэта было прывітанне? Так робяць у Лапландыі. Гэта там, дзе Санта-Клаус жыве? Менавіта. Толькі я ніколі не бачу, каб Санта-Клаус так з кім-небудзь вітаўся. І я таксама не бачила. І яго сябар дзядуля Мароз так не вітаецца. А вы, сябры, пра такое прывітанне чулі? Ніхто так не вітаецца, гэта вы самі прыдумалі. Адкажам табе сумленна, Лесік, такое прывітанне нам і самім не вельмі падабаецца. Асабліва, калі вірусы вакол. Але яно вельмі вясёлае. Ну так, нават калі павітацца так з тым, з кім пасварыўся, адразу захочацца смяяцца і зноў сябраваць. О, у мяне адна навуковая выснова з'явілася. Гавары, калі яна не вельмі мудрагелістая. А выснова атрымліваецца такая. Калі у вас не вельмі добры настрой, ці калі вы з кімсьці жадаеце памірыцца, проста павітайцеся якім-небудзь незвычайным спосабам. Правільна, толькі адна умова. Гэты спосаб павінен быць вясёлым. Напрыклад, вось такі. А цяпер самы час паглядзець вясёлы мультфільм. Калі паглядзіш вось так, атрымліваецца каляровы вусень, а вось так вясёлы клоун. Гэтую карціну зрабіў Андрэй Круміч з вёскі Міхневічы Смаргонскага раёна Гродзенскай вобласці. Андрэй вельмі любіць маляваць. І свае карціны ён стварае вельмі незвычайным спосабам. А яшчэ хлопчык напісаў нам вельмі сур'ёзны ліст. Вось. Андруша піша, што вельмі любіць нашу праграму. А яшчэ ён вельмі любіць і ахоўвае жывёл. Хлопчыку вельмі шкада, калі людзі бяруць маленькіх шчанят і кацяня, а потым выкідваюць іх на вуліцу. Андрэй, мы цябе падтрымліваем. І нагадваем усім, хто марыць завесці малога гадаванца, вельмі добра падумайце і парайцеся з бацькамі. Таму што кацяня ці шчаня ў доме – гэта не цацка. Яго нельга паставіць на паліцу і ўзяць у наступны раз, калі захочацца. Гэта вельмі адказная справа – стаць гаспадаром чатырохлапага гадаванца. А я мару Пра пухнатага кацяня. Не, я хочу завесці сабе Вясёлага папугайчыка. Вы забудзеце шчабятаць без перапынку. Не угадали. Пашчабятаць я і без папугайчыка магу. Усе ведаюць, што дзяўчынкі і зайчаняты знатныя шчабятухі. І ўсе добра ведаюць, што хлопчыкі і зайчаняты вядомыя разумнікі. На гэта забывацца нельга. А гледачам добраранка нават такое нагадваць не трэба. Вось таму адгадайце, якога гадаванца я вырашыла завесці. І гэта не шчаня, не кацяня і не папугайчык. Сябры, якія ў вас думкі? Хто з гадаванцаў цудоўна падыдзе нашай Касі? Адгадвайце, адгадвайце. Можа, рыбкі? Яны з задавальненнем будуць плаваць у сваім акварыуме і не пярэчыць табе. Кася, Лесік правільна здагадаўся? Неправільна. Маёй сяброўкай можа быць толькі залатая
моя рыбка. Кася, яка ти хитренька. Хочеш, каб усе твої жадання виконувалися? А хто ж не хоче? Тому я мару тільки про золотую чародейную рыбку. Мушу вас расчаровать. Такая рыбка только у каст живе. Ведаю. Тому, коли ласка, протягивайте отгадывать. Якого годованца я мару завести? Ой, я сдаюсь. Ты не можешь отказать, а вось глядачи больше знаходливые за тебе. Яны здогадались, про якого годованца я мару. А я лічу, што гэта можа быць хтосьці прыгоженькі. Правильно, Варочка. Зайчаня? Не, дам подсказку. Гэты звер не живе у нас. Мне здаецца, што маленькі зялёненькі зубасты крокодильчик вельмі падыдзе нашай Касе. Ой, ён жа укусить можа. У крокодильчика вельмі много зубов. Не, Кася будзе баяцца такога гадаванца. І ніякага крокодильчика яна завесці не марыць. Кася, ты чаго маўчыш? Гавары, будешь заводить крокодила ці не? Буду. Як? У добраранку паселіцца крокодил? Прабачце, я пойду. Я не вельмі люблю злосных ды зубастых. Кася, дошли, коли ласка, фотографию со своим зелененьким годованцем. Адрес памятаешь? Доброранок ТВ, slimak@gmail.com. Ты что з імі? Я тільки почала марить про самого пригоженького, незвичайного крокодильчика, як мої сябри спужалися. Вось так усе крокодилы пужаються. А яны тільки виглядають вельми грозними. На самой справе жадают сябравать. А сябравать крокодильчикам нема з ким. Кася, твайго гадаванца тут няма? Не бойся, я про яго толькі мару. Фух, а давай лепш у нашым пакойчыку будзе жыць вось такі сімпатычны гадаванец. З імі пагуляць можна і прыгожыя фатаграфіі рабіць. І мне так здаецца. І для яго не трэба вялікі акварыум ладзіць. Праўда, сябры? Калі гледачы так просяць, я магу прызначыць сваім гадаванцам гэтага цацачнага крокодильчика. А сама пакуль можаш пачынаць вывучаць мову крокодилаў. А хіба такая існуе? А чаму не? Усе размаўляюць на нейкай мове. А калі мы вывучым мову адзін аднаго, нам значна прасцей будзе. А я ведаю, якую мову разумеюць усе. Якую? Беларускую? Ці можа англійскую? Не-а, для маёй мовы ніякі перакладчык не спатрэбіцца. Кася, гавары хутчэй, што за мова? Мы зараз жа пачнем яе вывучаць. Гэта усмешка. Яна дапамагае ў самых складаных сітуацыях. І праўда, падзелішся усмешкай, атрымаеш усмешку ў адказ. А твой суразмоўца адразу стане дабрэйшым і дапаможа разабрацца ў тым, пра што ты пытаешся. Паглядзіце, многія з нашых гледачоў зараз усміхаюцца. І што гэта значыць? Ім падабаецца наша праграма. А яшчэ якія варыянты? Ім падабаецца крокодильчик? Усё гэта правільна. Але мне здаецца, што дзеці жадаюць зараз паглядзець цікавы мультфільм. І гэта мы зразумелі без перакладчыка. Так давайте хутчэй яго глядзець. А я хочу попросить усіх наших гледачоў успомніць казкі і вершы, у якіх жывуць крокодильчики. Сябры, напишите свои отказы нам. І яшчэ можете намаляваць прыгожых крокодильчикаў. Адрес памятаеце? 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9, программа «Добраранок». Ці карыстайцеся электронным адресам добраранок ТВ @gmail.com. А зараз самы час бегчы на заняткі. І не забудьтеся, што мы сустрэнемся заўтра зранку У нашым добраранку! Будзе, як заўсёды, весела!